Сёння, 8 верасня, увесь асабовы склад палка імя Кастуся Каліноўскага адзначае дзень беларускай вайсковай славы на фронце. У дадзены момант гэта найбольш адпаведнае месца, каб адзначыць гэтае гістарычнае свята. Большасць нашых ваяроў прама зараз знаходзіцца на перадавых пазіцыях фронту. Як і тады, 510 год таму назад пад Оршай, мы разам з нашымі братамі-украінцамі б'ем маскоўскую навалу. Нашая пяхота, агнявая падтрымка, аператары БПЛА, мінамётнікі, медыкі, сапёры, сувязісты, лагісты, бронегрупа і шмат іншых ваяроў, якія ўдзельнічаюць і забяспечваюць баявую працу. Усе мы – полк імя Кастуся Каліноўскага. Мы разам ідзем да адзінай вялікай мэты – вызвалення Беларусі праз перамогу Украіны. Жива Беларусь! Слава Украине!